Сегодня у правым эфиры. Меня зовут Виталь Рымашевский. Я представляю первую в Беларуси народную партию «Белорусская христианская демократия». Найперш я хочу подякувати тим больше як 100 тысячам белорусов, які поставили подпись у мою підтримку. Тим сотням белорусских христианских демократов, які самоахвярно працювали для того, каб сьогодні я мав гэтые 30 хвилин эфирного часу. Толькі дзякуючи вам мы домоглися гэтага і здолеем домагчыся перамоги. Коротко про себе. Мне 35 год, белорус, жанаты. Маю дочку, живу у городе Менску. Маю вышэйшую адукацыю, скончыў Беларускі дзяржаўны нацыянальны тэхнічны універсітэт. Былы БДПА. Пасля навучання працаваў па спецыяльнасці, затым займаўся прыватным бізнесам. Зараз працую намеснікам дырэктара арганізацыі «Хрысціянская дзелавая ініцыятыва». Гэта арганізацыя, якая дапамагае кожнаму беларусу адкрыць сваю працу, завесці свой бізнес, дае кансультацыі. Навучаўся у Германії на курсах вышэйшай школы дзяржаўнага кіравання, вывучаў эканамічнае і палітычнае уладкаванне ФРГ і Польшы. Маю багаслоўскую адукацыю, праваслаўны хрысціянін. Сёння з'яўляюся сустаршынём партыі «Беларуская хрысціянская дэмакратыя». Чаму я разам з паплечнікамі вырашыў стварыць гэтую партыю? Таму што я ведаю, сёння ў Беларусі адзін чалавек нічога не можа. Наша ўлада паважае толькі адну пазіцыю. Гэта пазіцыя сілы. А мы з вамі будзем моцныя толькі тады, калі з'яднаныя разам. Толькі тады, калі мы абараняем адзін аднога. Мы уже доказали, что нават у наших белорусских умовах можно нечто зрабіць. Наша партия мае 3 депутатов мясцовых советов. Разом с церквами мы провели кампанию и добились забороны рекламы магии и оккультизма у Беларуси. Гэтай крыніцай абкрадання беларускага народу. Провели шэраг мясцовых кампаний и акций. Чым мы адрозніваемся ад іншых? Тым, што мы разумеем. Дзеля таго, каб змяніць жыццё да лепшага сёння, мало просто змяніць прэзідэнта. Мы павінны за аснову нашай эканомікі, палітыкі, сацыяльнага жыцця узяць хрысціянскія прынцыпы. Што гэта за прынцыпы, яны ўсім даўно вядомы. Не забівай, не крадзі, не хлусь, паважай сваіх бацькоў, паважай жыццё і маёмасць іншага чалавека. Так беларусы жылі 1000 гадоў, і так мы павінны жыць сёння. Але, можа быць, у нашай краіне ўсё так добра, можа быць, не патрэбна нічога мяняць. Абіралі прэзідэнта, абралі цара, які не хоча пакідаць гэту ўладу, які турбуецца толькі пра сваіх сыноў і пра тое, як набіць кішэні сваім чыноўнікам. Ведаеце, падчас гэтай кампаніі я правёў сустрэчы ва ўсіх рэгіёнах Беларусі, сустракаўся з многімі людзьмі, і я ведаю, што сённяшняя ўлада абараняе толькі інтарэсы чыноўнікаў і сілавых структур. Карупцыя дасягнула 100%. Чым менш горад, тым больш татальная карупцыя. Суддзі, кіраўнікі выканкамаў, міліцыя пакрываюць адзін аднога. Простаму чалавеку немагчыма абараніць праўду на працы, у судзе. Забяспечыць годнае жыццё сваім дзецям. Сітуацыя з коштамі на прадукты пітання пераходзіць усе межы. З экранаў тэлебачання нам кажуць, як добра мы жывем, а калі заходзіш у краму, то ты разумееш насамрэч, як добра. Бо заробка ўжо не хапае на тое, каб набыць якасныя прадукты сваёй сям'і. Кошты за апошні год непамерна выраслі і прапагназуецца іх далейшы рост. Пенсіі і стыпендыі павышаюць на 10% і найбольш перад выбарамі, а кошты выраслі на 20%. У нас прадукты харчавання каштуюць так, як у Літве і ў Польшы, але параўнайце нашыя заробкі. Ахова здароўя. Як вядома, яна ўжо даўно не бясплатная. Хочаш добра і якасна, плаці. Не хочаш, стой у чарзе і хварэй. Ведаеце, у каго ёсць сэрца, той не можа не адчуць таго болю, той несправядлівасці, у якім жыве беларускі народ. Сённяшняя ўлада проста ставіцца да беларусаў як да быдла. А чаму? Ды таму, што сённяшняя ўлада ад нас з вамі не залежыць. Выбары фальсіфікуюцца. Чыноўнікі, кіраўнікі гарадоў прызначаюцца. Яны залежаць ад прэзідэнта, а не ад нас з вамі. Беларусь сёння выйшла ў лідеры у свеце па колькасці самазгубстваў. Кожны год
робіцца каля 50 тысяч абортаў. Дапамога па дагляду за дзіцёнкам, яна проста падобная на здзек. Усё гэта можна назваць толькі нацыянальнай катастрофай. А ўлада кажа, што у нас все добра, все стабільна. Ну, сапраўды, все стабільна і ціха, як на могілках. За 18 год праўлення Александра Лукашенка колькасць насельніцтва ў Беларусі скарацілась на 850 тысячаў чалавек. Нам кажуць, гэта дэмаграфічны крызіс, у Еўропе таксама. Гэта хлусня. 62% з гэтых людзей не дажылі да пенсіі. У Еўропе людзі жывуць на 20 гадоў больш, чым у Беларусі. У мінулую пятніцу, 19 лістапада, у аўтакатастрофе пад Маладзечным загінуў акадэмік Іван Нікітченка. Гэты чалавек быў адным з 30 маіх давераных асобаў. Ён даказаў, што беларускія ўлады на працягу 16 гадоў труцяць беларусаў радыяцыяй. Радыяактыўныя прадукты забруджаных тэрыторый прадаюцца ва ўсіх без выключэння гарадах Беларусі. У горадзе Менску у кожнага трэцяга беларуса перавышана доза радыяцыі. У Бабруйску у 2 з 3. А вы вось паспрабуйце даведацца, які ўзровень радыяцыі ў тых прадуктах, якія вы набываеце на рынку. Вам не скажуць пра гэта. У ліквідатараў чарнобыльскай катастрофы атабралі льготы, але пакінулі льготы чыноўнікам, якія нават не ведаюць, дзе знаходзіцца Чарнобыль. Мы будзем патрабаваць незалежнага расследавання смерці акадэміка Нікітченкі. Мы спынім атручвання беларусаў радыяцыяй. Паўсюль, на вучобе, на працы нас палохаюць. Палохае міліцыя, палохае начальства, палохае КДБ, вертыкаль. Яны самі адзін аднаго палохаюць і самі пры гэтым запалоханы. Але сёння мы кажам, хопіць страху. Прыйшоў час адказаць на пытанні, дзе знікнулыя апаненты Лукашэнкі. Дзе Ганчар, дзе Красоўскі, дзе Завадскі. Чаму сёння ў турме трымаюць Аўтуховіча? За што? Зразумела чаму, каб іншыя баяліся. Але прыйшоў час спыніць гэты страх. 16 гадоў страху скончыліся. Прыйшоў беларускай уладзе час баяцца свайго народу. Мы памятаем самых выбітных дыктатараў гэтага свету. Вось яны. Мы ведаем, да чаго яны давялі свае народы. Таму сёння мы кажам, хопіць дыктатуры у нашай краіне. Многія задаюць пытанне, а што замест? Хто пасля? Я ведаю, што змяніць сітуацыю можа толькі моцная каманда. Таму за маімі плячымі сёння стаіць партыя Беларуская хрысціянская дэмакратыя. Гэта каманда прафесіяналаў, навукоўцаў, эканамістаў, вайскоўцаў, юрыстаў, сотні проста веруючых і сумленных людзей. Наш знак – Віфлеемская зорка. Гэта знак, пад якім нарадзіўся Христос. Сёння мы маем гонар мець яго за сімвал партыі. Калі пабачыце гэты знак, ведайце, гэта беларуская хрысціянская дэмакратыя. У нас ёсць інтэрнэт-сайт, і сёння вы можаце зайти і знайсці там інфармацыю, якую не знойдзеце не на беларускім тэлебачанні, не ў афіцыйных газетах. Я запрашаю вас таксама на Кастрычніцкую плошчу горада Менска паслязаўтра ў сераду у 18:00. Там адбудзецца сустрэча з кандыдатамі ў прэзідэнты, і я буду рады наўпрост выслухаць вашы пытанні і адказаць на іх. Коротка, што прапануе БХД. Народная партыя Беларуская хрысціянская дэмакратыя прапануе новую канцэпцыю нацыянальнай беларускай палітыкі. Ад сённяшняга дня і назаўсёды беларуская палітыка павінна быць арыентаваная на чалавека, на Беларусь і на хрысціянскія каштоўнасці. Калі мы прыйдзем да ўлады, палітыка будзе прабеларуская і палітыка будзе хрысціянская. Прабеларуская значыць арыентаваная не на ўсход, не на захад, а на патрэбы і інтарэсы Беларусі. Хрысціянская значыць арыентаваная на чалавека. Калі патрэбы простага чалавека, сям'і будуць абсалютным прыярытэтам для дзяржавы. Хрысціянская палітыка значыць талерантная. Талерантная да іншадумства. Мы пабудуем грамадства для веруючых і неверуючых людзей, дзе будзе абсалютная павага да свабоды чалавечай асобы. Ніхто не будзе мець права ўмешвацца ў прыватнае жыццё чалавека. Але хрысціянская гэта значыць таксама заснавана на хрысціянскіх каштоўнасцях, на евангельскіх прынцыпах.
Беларусь хрысціянская краіна.